Чытач Засяклянскай сельскай бібліятэкі Масаловіч Дмітрый Александрович чытае верш Уладзіміра Дубоўкі «Я шкадую ўсё ж-ткі сябе». Я шкадую ўсё ж-ткі сябе. І мне сорам на сэрца ганяць, але праўду кажу цяпер. Я не верыў, што ёсць каханне. Чуў заўсёды, што гэта жарт ад такіх жа ці крыху мудрэйшых. А калі запалае ў душе пажар, трэба песні гасіць альбо вершы. І спяваў, браціш мой, пра вятры і пра ўсе сенажатныя кветкі, аж пакуль у жыццёвым віры не спаткаў сінявокай суседкі. Ведаў сам, што ратунак благі, што загіну я, мабыць, сягоння, не чакаў, што вачэй блакіт для мяне можа стаць прадоннем, не чакаў, што кужэльная каса абвівае залатым павуціннем. А цяперка, што б не казаў, але песні складаю дзяўчыне. Бо прыгожай такой, як яна, яшчэ ў свеце не бачылі, мусіць. Калі ў свеце яна не адна, то, напэўна, адна ў Беларусі. Ты скажы, што на свеце адна, хіба цуглі зрабіў хто для сэрца, а яна ціхенька толькі смяецца. Я шкадую сябе, і мне сорам на сэрца ганяць, але праўду кажу. Цяпер я пазнаў, што бывае каханне.